Вучыць гісторыю не праз лекцыі. Магілёўскі абласны тэатр «Лялекс» 22 лютага пачне паказ спектакля «Пётр I. Жыццё і дзеянні» ад расійскага рэжысёра Дмітрыя Ярохіна. Наша здымачная група пабыла на генеральнай рэпетыцыі. И дяденьку вот этого тоже, да? Да. Вот. Ну все вроде бы, да? Усё жыццё першага расійскага імператара ўсяго за 2 гадзіны тэатральнай пастаноўкі. Пры гэтым гісторыя дакладная. Яна пастаўлена не па мастацкай кнізе, а па падручніку. І прычальвай, да. Вот примерно так, ага. «Пётр I. Жыццё і дзеянні» – гэта мультыжанравы спектакль. Ролі ў ім адыгрываюць і акцёры, і лялькі. Конечно же, куклы здесь присутствуют. Они есть, это планшетные куклы, вот, которыми мы пользуемся, работаем. Их очень много в спектакле, этих кукол. Поэтому добро пожаловать. Все увидите. Схватка обещала быть ожесточенной. Действительно. Спектакль ставіць перад сабой мэту неасумна расказаць адзін з раздзелаў школьнай гісторыі. У першую чаргу ён арыентаваны на дзяцей. Узроставы рэйтынг ад 12 гадоў. И сегодняшнему поколению очень важно знать историю для того, чтобы никто не мог их увести с верного пути. Был неравнодушен к топорам. А учитывая его нервный характер, приходилось подчиняться. И ежели кого он видел с бородой... Где он? Паглядзець пастаноўку змогуць і госці «Марткантакта». Спектакль «Пётр I. Жыццё і дзеянні» заяўлены ў афішу форуму. Марта Міласердава, Ягор Малейка, Александр Тарасаў. Навіны рэгіёна.